Учора вы абвясцілі аб стварэнні фракцыі, у якую ўвайшлі дэпутаты Вярхоўнага Савета Беларусі ад Беларускага народнага фронту. Чаму гэта было зроблена менавіта учора і ці не паспешлівы быў такі крок? Я думаю, Ірына, вы агаварыліся. Аб стварэнні фракцыі заяўлена было ўжо 2 тыдні назад. Учора была абвешчана апазіцыя. Апазіцыя, так. Так. Прашу. Значыць, справа ў тым, што, безумоўна, усякая з'ява павінна мець свой пачатак і сваё развіццё. Яна павінна была выспець, паспець і узнікнуць натуральна, і натуральна павінна была быць успрынята. Толькі тады яна, гэта з'ява, будзе мець стабільнасць. Вось такія ўмовы былі падрыхтаваны на працягу гэтых 2 месяцаў сесіі. Таму што той Вярхоўны Савет, які мы засталі ў самым пачатку і які цяпер, ён адрозніваецца у ступені размежавання. Трэба было стварыць эту фракцыю, стварыць за тых людзей, якія прыйшлі, ну, з адпаведнымі перакананнямі сваімі, але яны не мелі ніякай сістэмы. Больш таго, ніякого палітычнага вопыту практычна ў людзей не было. Акрамя таго, у многіх дэпутатаў быў усталяваны такі стэрэатып у адносінах да фронта. І гэты стэрэатып фармаваўся на аснове той дэзінфармацыі, якая распаўсюджвалася і ў афіцыйнай прэсе, і па ўсіх неафіцыйных камуністычных каналах партыйных. А стэрэатып гэты такога роду, што гэта нейкія безадказныя людзі, экстрэмісцкіх поглядаў, што гэта нейкія людзі з цёмнай прошлым, што гэта нейкія фашысты, там паліцманы, бандыты, што яны фармуюць там сваіх баевікоў, што это людзі з такімі вярэдлівым характарам, імкнуцца да ўлады. Ну і увесь той брод, на які камуністы здольны ўжо паказваюць на працягу ўсіх гэтых 70 гадоў існавання. І трэба сказаць, што гэта на людзей дзейнічала это ўсё. Гэтыя стэрэатыпы, оказывается, дзейнічаюць. Это нам здаецца, што, ну, такое несусветнае глупства, дык мы ўжо не ўспрымаем. А людзі, якія уяўленне такое прыблізнае, прывыклі верыць афіцыйнай прэсе. Гэта, як кажуць, ну, адзін, можа, адна з пераваг, а можа, з недахопаў нашага народу, ён вельмі даверлівы. І вот трэба было гэтую апазіцыю сфармаваць. І я мяркую, што менавіта да гэтага часу, вот калі мы прыйшлі да важнейшага пытання аб суверэнітэце, аб дэкларацыі, дзе ўжо ніякія іншыя пытанні, а именно пытанне аб нашай будучыні, аб Беларусі, аб будучыні нацыі пастаўлена было рубам, і тут уже трэба было вызначацца. Тут уже трэба было. Все остальные пытанні, это можно было так, можно не так, можно абспрэчваць, думаць, што мы не так поступили, а тут уже ўсё. Тут ужо прайшла мяжа. І вот тут трэба было вызначыцца. Так што гэта было і не позна, і не рана. Гэта было ў нашых умовах своечасова. І дзякуй Богу, што гэта адбылося такім чынам, як мы меркавалі, без лішняга трэску, без шуму, спакойна, я лічу, інтэлігентна, все было ясна, было сказано, і апазіцыя, я лічу, ну, на добрым грунце фармуецца, таму што ніхто не сумняваецца, што быў не зроблены няправільны крок. Ніхто. Все да аднаго лічаць, што было правільна, своечасова, і зараз мяркуюць, што рабіць далей. Вот канкрэтныя планы работы. Дэпутаты такіх агульнадэмакратычных поглядаў тыпу Ганчара і іншых павінны нейкім чынам перагледзець і сваю пазіцыю і зрабіць пэўны выбар, бо стварэнне апазіцыі вымагае вызначыцца і астатніх. Тут ужо нельзя так боўтацца пасярэдзіне. Як яны паводзяць сябе зараз? Яшчэ прайшоў толькі адзін дзень, і я думаю, гэта іхны клопат у асноўным. І напэўна ж яны будуць сябе паводзіць у залежнасці ад таго, як будзе выглядаць наша апазіцыя. Калі мы будзем працаваць дастаткова сур'ёзна і будуць вынікі, а мы на это спадзяёмся, то я думаю, што гэтыя людзі будуць усё ж такі бліжэй да нас. У складзе апазіцыі 35 чалавек. Афіцыйна учора было заяўлена 30 чалавек, але 5 чалавек мы спецыяльна пакінулі ў зале, каб яны, ну, назіралі, як там што і вось. А па нашых падліках пакуль што гэта 35 чалавек. Потым, магчыма, яшчэ далучыцца некалькі, але не думаю, што на першых парах будзе больш 40 чалавек. У пэўнай ступені наш аналіз паказвае, што Вярхоўны Савет дасягнуў ужо сваёй столі, сталявання ўжо дасягнуў. Наўрад ці ён будзе далей дэмакратызавацца, будуць нейкія змены, перамены, ну, ўжо вызначылася даволі стабільна. Змены будуць толькі ў тым сэнсе, што на працягу гэтых месяцаў будзе распадацца КПСС. І ўвесь час будзе падаць яе прэстыж, это ўжо агонія, дэградацыя этой. І вот у сувязі з гэтым у Вярхоўным Савеце таксама будуць нейкія перамены, чыста палітычнай арыентацыі. Але перамены ў прафесійным сэнсе, у сэнсе інтэлектуальнага развіцця ўжо не будуць. Тут ужо ўсё вызначылася, з кім мы маем справу. Паколькі апазіцыя па колькасці невялікая, тут трэба нейкія якасныя перавагі, так? Якасныя нейкія законапраекты, магчыма, рабіць, вось як вы будзеце працаваць? Менавіта таму мы і вызначылі нашу апазіцыю як канструктыўную апазіцыю, не класічную. І абгрунтоўваем гэта такім чынам, што у нашых абставінах, калі у нас няма парламента, ну, адпаведна, няма ніякіх парламенцкіх традыцый. І няма ўяўлення пра гэтыя традыцыі ў нашым грамадстве. Гэта адзін аспект. Другі, што у нас няма свабоднай інфармацыі, няма свабоднай прэсы. Прэса манапалізавана ў руках КПСС. Манапалізаваная свядомасць у нейкай ступені. Таму такая класічная апазіцыя, якая займаецца толькі крытыкай, будзем так, ну, груба гаварыць, яна будзе незразумета. І потым і сэнс яе не дасягаецца, паколькі, ну, няма свабода слова, скажем. Мы можам, як кажуць, крытыкаваць, но это ж не дойдзе і да выбаршчыкаў, і не будзе мець такога сэнсу, паколькі у нас партыяў няма. Значыць, у нас няма, так сказаць, нейкага палітычнага жыцця на адпаведным узроўні. Таму сама сітуацыя ў нас вымагае другога парадку апазіцыі. Мы вызначылі як канструктыўную апазіцыю. Што гэта значыць? Это значыць, што ўсе пытанні крытыкі застаюцца за намі. Усе пытанні адмежавання ад большасці ў Вярхоўным Савеце, адмежавання ад этого кансерватыўнага Вярхоўнага Савета, ад яго палітыкі, яны заяўлены, яны ёсць. Мы адмяжоўваемся. Але акрамя таго, мы яшчэ працуем канструктыўна, як паралельны Вярхоўны Савет, як маленькі Вярхоўны Савет. І мы такім чынам не пакідаем тыя камісіі, у якіх, скажем, ёсць ну, наша перавага, альбо якія кіруюцца членамі апазіцыі. Скажем, камісія па замежных сувязях, калега Садоўскі, ён не пакідае эту камісію. Ці, скажем, не, я не буду пакідаць камісію па заканадаўству, у якую я уваходжу. І другія, некаторыя бесперспектыўныя будуць пакінуты. Такім чынам, нашыя канструктыўныя напрацоўкі мы будзем старацца праводзіць і цераз камісіі, і непасрэдна на сесію, і непасрэдна цераз друк. І такім чынам будзем старацца стварыць тое, на што не здольны Вярхоўны Савет. На сённяшні дзень якія альтэрнатыўныя законапраекты вы лічыце найбольш важнымі? Я лічу, самае важнае зараз гэта закон пра зямлю, пра ўласнасць, пра грамадзянства. Тры законы. І канстытуцыя. Новая канстытуцыя, таму што фактычна у нас няма канстытуцыі. Гэта канстытуцыя, якая існуе, это дысананс. Тым больш, што прынята дэкларацыя учора. Яна, натуральна, прынята як пустая паперка тымі, хто трымае ўладу. А адсутнасць канстытуцыі тым больш пацвярджае яе нежыццездольнасць, таму што наша прапанова, уласна, чаму мы і вымушаны былі пакінуць, адна з прычын пакінуць залу паседжанняў, што наша прапанова аб тым, што да прыняцця новай канстытуцыі на тэрыторыі рэспублікі дзейнічае старая канстытуцыя, тыя палажэнні старой канстытуцыі БССР, якія не супярэчаць дэкларацыі. Гэта значыць, што тыя артыкулы, якія супярэчаць, яны не дзейнічаюць, а дзейнічаюць палажэнне дэкларацыі. Значыць, дэкларацыя мае значэнне канстытуцыйнага дакумента. Гэта было не прынята. Прытым это ўзнікала некалькі разоў, гэтае палажэнне. Это ж элементарна, калі мы прымаем дакумент, які павінен нешта значыць, дык мы ж павінны забяспечыць яму гэтую значымасць. Гэта было адрынута, і такім чынам паказана, што мы займаемся гульнёй. І вот прыняты дакумент, які мае такое, ну, прапагандысцкае значэнне там і гэтак далей. Вось. Так што вот якія асноўныя я бачу на самы-самы бліжэйшы час. Гэта тры гэтыя законы Канстытуцыі. А якія вось галіны, напрамкі дзейнасці найбольш важныя бачацца ў апазіцыі? Галоўны напрамак дзейнасці мы бачым гэта адраджэнне нацыі, вот так шырокі напрамак дзейнасці, які ўключае ў сябе шырокі спектр і суверэнітэт, і эканамічныя пытанні, і культурныя пытанні. Адным словом, мы будзем фармаваць такія камісіі, якія не высвятляюць нейкае статычнае палажэнне. Вот эканоміка, вот культура, вот адукацыя, а якія заключаюць у сябе дынаміку нашай платформы. Вот мы ставім задачу выратавання нацыі ад Чарнобыля і так далей. Мы яе шырока і ставім, скажем. Камісія у нас будзе па нацыянальнаму выратаванню. Не чарнобыльская камісія, якая нічога не гаворыць. Чарнобыльская камісія, а камісія па нацыянальнаму выратаванню. Это значыць, што ўся наша дзейнасць павінна нанізвацца на выратаванне нашага народа. Ага, Чарнобыль, значыць, дзейнасць па выратаванню насельніцтва, па яго перасяленню, кажуць, праекты, непасрэдная практычная работа. Мы таксама будзем эту работу курыраваць і, як кажуць, ну, нават стымуляваць. Вот. І трэці аспект, гэта аспект, звязаны з эканомікай. Бо, безумоўна, калі мы не зрушымся з гэтага стану, у якім мы знаходзімся, ў стане развалу, калі не будзе падрыхтавана адпаведная заканадаўчая база, то все остальное окажется недзеяздольным. Вышэй вы сказалі, што цяперашні Вярхоўны Савет дасягнуў ужо сваёй столі, так? Вось, то ў сувязі з гэтым узнікае такое заканамернае пытанне, вось якую перспектыву вы бачыце ў гэтага Вярхоўнага Савета? Я мяркую, што гэты Вярхоўны Савет зойдзе ў тупік. Ён ужо ў тупіку, уласна, находзіцца, таму што за гэтыя 2,5 месяцы это зроблена было мізэрна мала. Што гэты Вярхоўны Савет акажацца ў тупіку і паўстане пытанне аб яго роспуску. Ён не зможа існаваць той час, на які ён выбраны. Жыццё ўжо паставіла такія патрабаванні вот сёння перад ім, якія ён не ў стане нават асэнсаваць у сваёй большасці, не то што вырашаць. Вот это сённяшняе палажэнне, гэта ўжо, як кажуць, ну, існаванне ў тупіку. І самае дзіўнае, што гэтая камуністычная большасць гэта не ўсведамляе. Яны тут ствараюць свае фракцыі, свае групы вот аб'явілі. Усё гэта, вы знаеце, такая, ну, адлюстраванне агоніі. Нават пратэст узнікае ў іхным асяроддзі сярод тых дэпутатаў, якія, ну, у якіх ёсць разуменне нейкае ўсё ж такі, што адбываецца. І таму вот не выпадкова, што то адзін, то другі дэпутат заяўляе аб выхадзе з партыі, і гэта будзе працягвацца, пакуль не выйдзе найбольш радыкальны элемент і найбольш інтэлектуальны элемент. Найбольш інтэлектуальныя людзі ўсё ж такі выйдуць. І астанецца самае такое, ну, кансерватыўнае балота. А гэта, ну, так сказаць, капут. Так. І вось такое апошняе пытанне. Скажыце, чаму Станіслаў Шушкевіч, якога людзі прымалі тут вось як прадстаўніка дэмакратычных сілаў у парламенце, не далучыўся да апазіцыі? Ну, разумееце, што яго, Станіслава Станіславовича, многія ўспрымалі Па таму іміджу, які яму стварыў Беларускі народны фронт. Таму што яго выбраў, як кажуць, ну, дапамог яму выбрацца ўсё у дэпутаты Верховного Совета СССР Народны фронт. Ну, на вялікі жаль, тут адбыліся такія моманты не зусім карысныя нават і для фронта, таму што Шушкевич памылкова лічыць, што можна ў нейкіх галінах ці ў нейкіх, ну, варунках ці рамках супрацоўнічаць з партапаратам, з яго асобнымі прадстаўнікамі. Гэта ідэалізм, палітычны ідэалізм называецца. Але даказаць гэта, ну, як бы сказаць, абстрактна няма магчымасці, павінна быць практыка, чалавек павінен сам пераканацца ў сваім ідэалізме. І вот практыка Верховного Совета, якую мы зараз усе бачым, гэта якраз вот тая, як кажуць, дзейнасць, у працягу якой Шушкевич можа пераконвацца ў сваім ідэалізме. Вось. І разумееце, што гэта, відаць, яго і вымушае рабіць такія хады няпэўныя, як бы і кансерватыўнаму крылу нешта падыграць, і Народнаму фронту нешта паказаць. І вот такая непэўнасць у рэшце рэшт яна прыводзіць да такога некарыснага ўспрыняцця яго дзейнасці з боку дэмакратычных колаў. Я кажу, чалавек, які стараецца і аднаму крылу, і другому нейкім чынам, так сказать, праслізнуць паміж двума і застацца неяк, так сказаць, і адным і другім карысна, ён урэшце рэшт атрымлівае з аднаго боку, з другога боку. Таму я думаю, што перад Станіславам Шушкевічам у будучыні стаіць праблема выбара, нейкай большай канкрэтызацыі сваёй пазіцыі, таму што тую пазіцыю, якую займае зараз, вось паміж гэтымі вот двума накірункамі, фронтаўскімі, кансерватыўнымі, камуністычным, яны, акрамя кампраметацыі, яму нічога не прынясуць. Так, і вось сёння ў чарговы раз не быў зарэгістраваны Беларускі народны фронт. Вы разумееце, што яно ўзнікла сёння так спантанна, это пытанне, вось, таму што ў палітычным сэнсе нам рэгістрацыя не патрэбна. Мы бачым, што КПСС вельмі хутка на вачах развальваецца. Нават калі б цяпер мы былі б зарэгістраваны, то пакуль што яшчэ ўся ўлада, структура ў іхных руках. І таму мы нічога не мелі б. Это нічога прынцыпова не вырашае ў палітычным сэнсе. Таму нам толькі цяпер, як кажуць, пачакаць. Але ёсць адзін аспект, які вымушае ўсё ж такі рэгістрацыю. Гэта дзейнасць нашых структур. Там камісіі замежнай, культурнай і асабліва камітэту «Дзеці Чарнобыля». Гэта неабходна, таму што трэба мець свае рахункі, свае, як кажуць, факсы, свае валютныя рахункі ў банку, каб гэтую дзейнасць, ад якой мы ўжо задыхаемся. Ну, уявіце, што ў гэтым годзе да 5000 дзяцей на аздараўленне. Ніякая ж другая арганізацыя гэтым не займаецца, не хоча і не ў стане. Гэта тыповыя паразітныя апаратныя арганізацыі, якія заўсёды стваралі афіцыйныя структуры для шырмы, што вот і ў нас існуюць арганізацыі, каб такім чынам гасіць усялякую ініцыятыву. Так вот, для гэтага, для выратавання людзей, дзяцей, нам неабходна рэгістрацыя. І таму, калі сёння адзін з дэпутатаў паставіў это пытанне, ну, згадніўшы са мной, вырашылі это пытанне паставіць. Вот. Ну і выявілася, што ў гэтым сэнсе Верховны Савет стаў яшчэ больш рэакцыйным. Хаця ўжо ніякой логікі ў іх няма. Ніякой. Таму Ну, што так, тут, нейкі абсурд. Тут ужо это абсурд, гэта ўжо нейкі сюррэалізм. Гэта тое самае, як з галасаваннем за шосты артыкул Канстытуцыі. Ён ужо не мае ніякага значэння ў нас. Ужо Канстытуцыя саюзная яго даўно адмяніла. Чыста фармальны акт, трэба яго прыняць, гэты артыкул. Чыста фармальны, значэння не мае, бо не дзейнічае. І не, уявіце сабе, яны галасавалі супроць. Яны хочуць рэаніміраваць здохлага каня. Вы уяўляеце, людзі на ўзроўні дагматычных інстынктаў жывуць. Логікі нават няма. Аб чым можна гаварыць? Ну, аб чым, які это Верховны Савет?